Соня! Кепское надворье. Ветер у твар. Вельмі цяжка, вельмі складана. А мы здымаем для вас новый выпуск. Про самый польско-литовский город Украины. Это канал Дед Шоу. Вітаем вас у Львове. Поехали! Львов. Калі пачынаеш шукаць інфармацыю ў сеціве, то ўсе як адзін едуць сюды, каб смачна паесці, папіць ды патусавацца. Але Львов – гэта горад з вялікай гісторыяй, якая налічвае ўжо больш за 700 гадоў. Пачынаючы з заснавання, ён паспеў пабываць у складзе Кіеўскай Русі, Польшчы, затым нашай роднай Рэчы Паспалітай, Аўстра-Венгрыяй і Савецкім Саюзам. І ўсё гэта застыла ў яго вулачках, завуголлях і помніках. Недарэмна ён у 1998 годзе стаў аб'ектам сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. А пачыналася ўсё вось з гэтага чалавека. Князь Даніла Романович лічыцца заснавальнікам Львова, але археалагічныя раскопкі сведчаць, што паселішча тут было ўжо ў 6-7 стагоддзі. Як бы то ні было, першы ўспамін у летапісу датуецца 1256 годам. Мы знаходзімся на высокім замку, які з'явіўся тут аж у 13 стагоддзі і лічыўся дзяцінцам старага горада. Таму можна сказаць, што ўсё пачалося дакладна тут. Дагэтуль жыхары Львова выкарыстоўваюць гэту назву, але самога замка тут ужо даўно не існуе. Толькі вось гэты кавалачак паўднёвай сцяны сведчыць аб яго прысутнасці тут у мінулым. Насамрэч, ён тут і не патрэбны, таму што, па-першае, гэта стала цікавай гарадской адметнай рысай, а па-другое, тут можна ўбачыць увесь горад як на далоні. Бо гэтую гору зрабілі агляднай пляцоўкай вышынёй 413 метраў. Абавязкова робім панарамнае фота і ідзем далей гуляць у самае турыстычнае месца Львова. Львоў не праіснаваў пад пратэкцыяй галіцкага княства нават і 100 гадоў, таму што ў 1369 годзе быў захоплены каралём Польшчы Казімірам III Вялікім, які ўжо праз 7 год дараваў гораду магдыбургскае права, а таксама перанёс гістарычны цэнтр у новае месца. Так і з'явілася самая выдатная, знакамітая і прыгожая плошча Львова. Гэта плошча Кірмаш. Калі я шукаў інфармацыю пра гэтую плошчу, мяне цікавіла, чаму кожны блогер паказвае вось гэтыя жоўтыя раздзяўбаныя трамваі. Апынаецца, што плошча Кірмаш адзіная ва ўсёй цэнтральнай і ўсходняй Еўропе, па якой ходзіць трамвай. Таму гэта яшчэ і адмысловая славутасць горада.
А яшчэ на плошчы Кірмаш ёсць будынак ратушы, якая таксама з'яўляецца будынкам 14 стагоддзя. У 19 стагоддзі яна была цалкам разбураная, але адразу адбудаваная зноў. А канчатковы яе выгляд быў пабудаваны толькі ў 1851 годзе. Мабыць, таму, каб падняцца на вышыню вежы, бо там таксама нас цікавіць аглядная пляцоўка, трэба прайсці 408 прыступак. Вось зрабілі былі іх добрыя людзі, так не, хадзі размінай косці, а яны ўжо не маладыя. Я шчыра жадаў вам паказаць гэтую вежу, але вы разумееце. А вось яшчэ адна славутасць, каля якой немагчыма проста прайсці. Таму што гэта Львоўскі тэатр оперы і балету, які быў заснаваны аж у 1897 годзе. Цікавасць у тым, што праект гэтага будынку уяўляў сабе перакрыццё бетоннымі зборамі рэчкі Палтавы. Таму што горад быў шчыльна забудаваны, а 4 кастрычніка 1900 года ён быў цалкам адчынены. Пойдзем. Калі вы лічыце, што мой іракез выключае цягу к прыемнаму, гэта няпраўда. Таму паказваю. У нас антракт. И мы вырашили поделиться с вами своим позерком. Вау, просто для первого раза это прям... Я в шоке. Ничего не передать. Яшчэ адзін гонар за бацькаўшчыну, гэта помнік Адаму Міцкевічу. Я насамрэч не шукаў, адкуль ён з'явіўся і што ён значыць. Таму чакаю ў каментарыях вашы адказы. На мой позірк, горад гэта не толькі славутасці, але яшчэ і нейкія асаблівасці. Таму, калі вы лічыце, што архітэктуры з вас ужо дастаткова, Львоў вас здзівіць яшчэ адным баўленнем часу. А цяпер мы знаходзімся ў яшчэ адной славутасці Львова, але гэта не архітэктурны помнік, гэта гадавальнік янотаў. Адзін хлапец і адзіная дзяўчынка пазнаёміліся, калі мелі кожны па яноту. І недзе ўзялі яшчэ трох, і цяпер вы паглядзіце. І цяпер гэта называецца янотатэрапія. Вы можете пагуляцца з гэтымі енотамі, пакарміць іх, пафоткацца, паселфіцца і ўвогуле прыемна правесці свой вольны час.
шмат эмоцый. Вельмі. Не могу описать словами. Трэба прыехаць і паглядзець. І паўдзельнічаць. Ну што, адпачылі? Тады вяртаемся да архітэктуры, таму што там ёсць яшчэ адна тэма, якую мы не можам абмінуць. Але зараз яшчэ крышачку янотаў. Як мы ведаем, Польшча заўсёды была і застаецца краінай вернікаў. Таму ў Львове проста павінна быць шмат рэлігійных будынкаў. Па асноўным з іх мы з вамі і пойдзем. І першы ў чарзе касцёл знаходзіцца па-за маёй спіною. Гэта касцёл святых Пятра і Паўла, які адносіцца да ордэна іезуітаў. Ён быў пабудаваны ў 1630 годзе, і таму гэта першы будынак у стылі барока ва ўсім Львове. Але ён нам цікавы яшчэ па адной прычыне. І гэтая прычына – падзямеллі, якія налічваюць амаль 100 кіламетраў даўжыні. Само сабою, большасць з іх з'яўляюцца небяспечнымі да жыцця, але ў некаторыя можна спусціцца, што мы з вамі і зробім. Гэтыя падзямеллі адчынілі для турыстаў у 2017 годзе і завезлі ў іх новыя цікавыя экспанаты з мінулых часоў. Раней падзямеллі выкарыстоўвалі для пахавання паважаных асоб, таму тут, як і раней, можна заўважыць саркафаг мітрапаліта Мікалая Віжыцкага, а таямніца разбуранай сценкі труны дагэтуль так і не разгадана. Асаблівай увагі заслугоўваюць тры панарамы горада 13, 16 і 18 стагоддзяў. Насамрэч вельмі прыемна. Я не браў з сабою мікрафон, не думаў, што буду нешта гаварыць, але гэта таго каштуе. Я быў вельмі ўражаны гэтымі падзямеллямі, таму здымаў амаль усё, што бачыў. Але я ведаю, што наш фармат невялікі, таму будзем патроху ісці далей. Вяртаемся да львоўскай архітэктурнай папсы. Гэта сабор святога Юра, адна з найважнейшых славутасцяў Львова. Чаму? Я не ведаю. Я знайшоў толькі тое, што першы будынак быў тут у 1280 годзе, а таксама тое, што тут была рэзідэнцыя мітрапалітаў Львоўшчыны. Таму пакажу вам гэты сабор без каментарыяў, аднак чакаю вашы ўнізе пад гэтым відэа. Я вам усё гавару ды паказваю пра Рэч Паспалітую, а як жа Аўстра-Венгрыя? Яна ж таксама валодала гэтым горадам нейкі час, і ў мяне ёсць што вам паказаць.
Храм Святой Альжбеты адносіцца ўжо да аўстра-венгерскай эпохі Львова, а таксама уяўляе сабе стыль неаготыка ці псеўдаготыка. І сапраўды ён адрозніваецца ад большасці будынкаў Львова, а яшчэ гэта самы высокі яго будынак. Яго вышыня складае 88 метраў, але для турыста гэта яшчэ і аглядная пляцоўка на шпілю, якая дапаможа вам убачыць весь Львоў як на далоні, як і на высокім замку. Але, само сабою, яна, калі я прыехаў, зачыненая. Так што прабачце, мае даражэнькія, прыязджайце ды глядзіце самі. Я сапраўды жадаю паказаць вам усе касцёлы і цэрквы, у якіх я быў, але іх тут столькі, што мы з вами будзем глядзець гэты ролик цэлую гадзіну. Ні вам, ні мне гэта не патрэбна, таму раскажу вам пра яшчэ адзін знакавы касцёл і будзем ісці далей. Дамініканскі сабор быў на гэтым месцы яшчэ ў 1370-75 годзе. Але, акрамя таго, што гэта славутасць горада, гэта частка гісторыі Рэчы Паспалітай. Менавіта тут быў падпісаны саюз паміж Расеяй і Рэччу Паспалітай у вайне супраць Швецыі. А на гэты раз мы разыграем не адзін, а два магніціка, таму што, выпуск адмысловы, так павінна быць нешта большае, нешта шматлікае. Таму першы магніцік будзе з Львова, а другі магніцік будзе з рэцэптам дранічкаў на беларускай мове. Подписываемся на канал, ціснем падабайку. Подписываемся на канал, ціснем падабайку і пакідаем якісьці каментарый. Ну што, мае даражэнькія, вакзал. А гэта значыць канчатак відэа. Сёння ў выніках я не буду размаўляць шмат пра Львоў, таму што вы ўсё самі бачылі. Прыязджайце, частуйцеся яго стравамі, частуйцеся яго наліўкамі, гуляйце па гораду. Гэта вельмі добры, вельмі прыгожы горад. Сёння я жадаю паразмаўляць аб мове, на якой я рабіў гэты выпуск. Таму што мне было вельмі цяжка, вельмі складана. Я разумею, што ў маім відэа будзе шмат памылак, але прашу вас ставіць падабайкі, таму што я хаця б стараюся. Некаторыя не робяць і гэтага. А таксама заклікаю вас выкарыстоўваць беларускую мову, каб мы яе не страцілі назусім. І таксама старацца нясці яе ў масы. Кахайце Беларусь, прыязджайце ў Львоў. Да пабачэння. Цяпер мы знаходзімся ў самай папсовай кавярні Львова, якая называецца Львівска купальня каві. Тут кожны можа накапаць сабе каву, а яшчэ тут прыносяць запальную каву. Яна будзе гарэць вагнём, але я яшчэ не ведаю, прынясуць, я вам усё пакажу.
Дзякуй. Вы ўсё самі бачылі. Гэта нонсенс.